Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. 7 чалавек, як мінімум, а то можа і болей, ужо звольніліся і звольненыя ў Інстытуце гісторыі Акадэміі навук Беларусі. Такі вынік актыўнай грамадзянскай пазіцыі, якую выявілі навукоўцы-гісторыкі. Про тое, чаму людзі сыходзяць, ці чаму іх сыходзяць з любімага месца працы, і ўвогуле про тое, што адбываецца з навукай у Беларусі сёння, мы і абмяркуем з маім госцем, са мной на сувязі. Кандыдат гістарычных навук, адпаведна гісторык, пакуль яшчэ дзейсны супрацоўнік Інстытута гісторыі Акадэміі навук Беларусі Вадзім Аніпяркоў. Добрый день, спадар Вадзім. Добрый день. Спадар Вадзім, я ўсё ж таки, так, наколькі разумею, вы па уласным жаданні зараз сыходзіце з інстытута, ці ўсё ж таки не зусім па уласным? Якая ситуация с вами? Сама ситуация такая, что формально я захожу по уласным жаданию, хотя, широко кажучи, я чекал, что меня звольнить. И ситуация со мной была наступная, что я, так само як и группа моих коллег, не хотели молчать наконт того, что адбываецца в нашей краіне. И калі з гэтай группы коллег пачалі звальняць, то бок ім уже далі афіцыйнае паведамленне, што з 1 студзеня наступного года яны уже не будуць працаваць у інстытуце, то я адмовіўся разам таксама з групай іншых сваіх калег ад прапанаванага мне кантракту. Спачатку, прычым кантракт прапаноўвалі на 6 месяцаў, потым на 1 год, потым ажно на 3 гады. Вось я уже напісаў такую афіцыйную адмову, слова «не згоден», на афіцыйным паведамленні, дзе была прапанова кантракту на 3 гады. Вось гэта моя сітуацыя. Не згоден, а вот з чым вы не згодныя? Не згоден з тым, што просто... Не, это формально, там даецца такая папера афіцыйная з дзяржаўнай печаткай, што кіраўніцтва Інстытута гісторыі прапановвае мне кантракт на 3 гады. Я мушу напісаць, што я атрымаў гэту паперу, што я зразумеў змест, і трэці подпіс, што я або згоден, або не згоден. Я напісаў не згоден, і то бок з 1 студзеня я таксама буду беспрацоўным. Тэхнічны момант, проста ўдакладніцца. Вы кажаце, што па выніку вам нават прапанавалі на 3 гады кантракт. Раней кантракты у вас наколькі былі? Гэта надзвычайная такая сітуацыя, што вас хацелі так утрымаць, што аж 3 гады далі? Ці раней вы там на 3, а можа на 5 нават падпісвалі? Ведаеце, я гісторык, не юрыст, але наколькі я ўяўляю, гэта, в прынцыпе, у гэтай сітуацыі был нават абавязак адміністрацыі прапанаваць мне такі кантракт, калі я сам са сваёй волі не прапаную адміністрацыі меншы тэрмін. Але гэта такія нюансы, насамрэч, менш важныя. Для мяне было больш незразумелае такое пытанне, чаму са мной проста не працягнулі кантракт. І я думаю, што гэта было ў пэўным сэнсе такое для мяне маральна-псіхалагічнае выпрабаванне. Вось, прычыны маглі быць розныя, я не магу думаць за кіраўніцтва. Можа, па-чалавечы мяне хацелі ўтрымаць, можа, гэта был такое, паказаць, што вось змагаецеся вы разам, хтосьці сышоў, а вы застанеце, а хтось іншы застанецца. Але па-чалавечы, конечно, в такой сітуацыі я кіраваўся сумленнем. Атрымліваецца, што раней аўтаматычна кантракт неяк так працягваўся, а зараз вас нібыта ў падвешаным стане яшчэ так... Не, тут не, потому что это звычайная практика, у нас контрактная система. Со мной, например, першы контракт был заключены на 1,5 гады, потым, например, был 2-гадовы контракт, зараз 3-гадовы. За месяц павінна адміністрацыя паведаміць, ці
лічыць яна магчымым для сябе далейшую са мной прафесійную супрацу. Калі пачаліся падзеі са жніўня ў Беларусі, калі вы і вашы калегі пачалі выказваць сваё стаўленне да гэтых падзеяў, праяўляць сваю грамадзянскую пазіцыю, было такое, што кіраўніцтва вас запрашала на такія размовы, там патлумачыць, вот што там нельга, ці наадварот там падтрымку можа выказвала. Ну як яны бывае, што любяць такія, што ну мы падтрымліваем, мы згодныя вот з тым, што і вы кажаце, але вот не выходзім разам з вами, потому что, як это любіць гаварыць, вы же самі ўсё понимаете. Ну, вы же самі все понимаете, господа Зміцер, насамрэч, вы уже адказалі на гэта пытанне. Адзінае, ну, я могу сказать, что, конечно, такие размовы были до апошняга часу. Вот пакуль не дайшло момента до ну, гэта атрымання папер, падпісання, што ж далей не буду працаваць. В прынцыпе, яны адбываліся у псіхалагічна вельмі карэктнай манеры, што я быў удзячны. Хаця ў апошнія дні ўжо, на жаль, гэта не так. Пазіцыя кіраўніцтва яна якая, што спыніце вы гэтыя свае глупствы, займайцеся сваёй вот працай навуковай і не лезьце ў палітыку. Увогуле, што вам не падабаецца ва ўсёй гэтай сістэме? Вы што хочаце, как ва Ўкраіне? Нет, ці як было? Такія размовы цяжка весці ў інстытуце гісторыі, потому што у нас пэўны ўжо калектыў з пэўнай пазіцыяй і просіць там большасць людзей з навуковымі ступенямі і просто нейкія такія ну, рэчы вельмі спрошчаныя. Ну, казаць можна, але гэта не прынесе выніку. Вось. Агульна мне цяжкавата казаць гэта за кіраўніцтва, і мне прасцей гэта праз прызму свайго ўспрымання апавядаць, але размовы былі. Ну, в прынцыпе, я таксама стараўся шчыра казаць то, чаму я гэта раблю, чаму прымаю нейкія рашэнні, іду на нейкія дзеянні. Вось. Але ў нас сітуацыя ў інстытуце, насамрэч, яна была яшчэ звязана з тым, што у нас кіраўніцтва прафсаюза, гэта кіраўнік прафсаюза Кацярына Кравічаніна і намеснік Алексей Шаланда, які таксама ўжо атрымалі такія паперы, тым, што яны не будуць працаваць. Яны занялі вельмі такую сумленную грамадскую пазіцыю. І, в прынцыпе, у пэўным сэнсе мы былі у значнай ступені злучаныя, дзякуючы вось гэтай проста афіцыйнай арганізацыі. Вось. І калі адбылося вось гэта, пачаліся вось гэтая сітуацыя, калі людзі заходзяць, то для мяне асабіста прыкра было тое, што пачалі менавіта з кіраўніка прафсаюза. То есть першае, наколькі я ўяўляю такую паперу, о том, што яна ўжо не будзе працаваць, атрымала Кацярына Кравічаніна. Ну, я, шчыра кажучы, я ў гэты час з ковідам ляжаў, але для мяне гэта, я ўспрымаў, што такой выклік калектыву, што вось ваш, можна сказаць, лідар, мы яго проста звольнім. Да, як кажуць, на законных падставах, хаця там пытанне, што все-таки была кіраўніца прафсаюза, і трэба было яшчэ згода з вышэйшай прафсаюзнай арганізацыяй. Вось. Але для мяне ў такой сітуацыі, конечно, ну, я зрабіў, як зрабіў, і я лічу, што для людзей, якіх звальняюць, для іх, спадзяюся, гэта таксама важна паказаць, што мы разам з імі і гатовы падзяліць не толькі нейкія дзейнасці, дзеянні, перакананні, але і лёс. Але ж вот пэўная група людзей, да прыкладу, яна выказала сваю пазіцыю, праявіла сябе, але звальнялі не ўсю гэтую групу. Вот так бы мовіць, лідараў звольнілі, а астатнім как бы так намекнули, что вы можете заставаться. То есть не да ўсіх аднолькавыя былі меры прынятыя. Так, я думаю, што вось у меня было вялікае пытанне, чаму, напрыклад, мяне таксама не звальняюць, ці Андрэя Мацука, які таксама ўвогуле был затрыманы, цедзеў 13 сутак. Вось. Я думаю, што менавіта кіраўніцтва, конечно, баіцца абвінавачання ў том, што гэта выключна палітычныя матывы, хаця я перакананы, што гэта менавіта так. Это маё асабістае меркаванне. І вось каб паказаць, што не, мы звальняем па нейкім іншых крытэрыям, кажуць пра рэарганізацыю, але знайсці менавіта навуковыя крытэрыі ў гэтым вельмі цяжка, потому што звальняюць, направду, людзей
якія спецыялісты, ледзь не адзіны ці галоўныя спецыялісты ў рэспубліцы па вельмі важных тэмах. Я просто могу пералічыць, чаго пазбаўляецца, якіх тэмаў пазбаўляецца інстытут гісторыі. Напрыклад, Шаланда, гэта кіраўнік аддзела генеалогіі, геральдыкі, ён галоўны спецыяліст па нацыянальнай сімволіцы. Крывічаніна займаецца праблемамі Чарнобыля, міжнароднае супрацоўніцтва, ліквідацыі наступстваў. Рытарычнае пытанне, ці актуальна гэта тэма для сённяшняй Беларусі ці не. Напрыклад, мой калега па аддзелу Алей Жлудка, ён зараз галоўны дзейны спецыяліст, які займаецца біяграфіяй Францішка Скарыны. Актуальна гэта тэма для Беларусі ці не. І насамрэч гэта спіс можна працягваць, і атрымліваецца так, што гэта заходзяць не проста людзі, гэта фактычна заходзіць група гісторыкаў, якая вывучала цэлую тэматыку. Напрыклад, у нас зараз фактычна ў інстытуце не застаецца ў выніку ніводнага спецыяліста па палітычнай гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Не з 13 па 18 стагоддзя. І тут атрымліваецца пытанне, кем іх могуць замяніць, але гэта пытанне рытарычнае. І другое пытанне, ці захочуць іншыя людзі ісці ў інстытут гісторыі пасля такіх гісторый. Калі вы кажаце, што это фактычна найлепшыя спецыялісты ў Беларусі па гэтай, напрыкладу, гэтаму накірунку дзейнасці, то нават калі кімсьці заменяць, то ці будзе адэкватная гэта замена? Гэта таксама, зноў-такі, пытанне рытарычнае. Справа ў тым, што ў нас у Беларусі ввогуле не так шмат актыўных навукоўцаў, гісторыкаў. Актыўных у сэнсе не тое, што чалавек толькі мае навуковую ступень, а што яго хапае часу і жаданнем займацца навукай. Тому што, напрыклад, у ВНУ цяжкавата, бо там і заняткі і так далее. І атрымаецца так, што важных тэм для вывучэння рэальна больш, чым людзей. І ў гэтай сітуацыі на нейкую важную тэму адзін-два спецыяліста бывае ўвогуле няма. І зноў-такі, калі зараз заходзіць Алей Жлудка, а мы пыталіся ў нашого кіраўніцтва любыя спосабы, каб яго пакінуць. Што, напрыклад, падзяліць ставкі, я гатовы быў палову ставкі сваёй аддаць ім і так далее. То хто будзе займацца скрыназнаўствам? Зараз са мной падпісаў такую самую паперу ў знак салідарнасці, што мы заходзім з калегамі, Андрэй Мацук. Гэта галоўны спецыяліст волі па парламентарызму 18 стагоддзя Вялікага княства Літоўскага. Дарэчы, у вас была з ім размова. З намі зараз таксама Васіль Алексеевич Воронін. Гэта спецыяліст па гісторыі Вялікага княства Літоўскага, палітычная гісторыя, канфесійныя адносіны 13-16 стагоддзя. І гэта найбольш значныя імёны ў гістарыяграфіі сённяшняй па гэтых тэмах. Ці правільна я зразумеў, чытаў недзе, што ўвогуле у інстытуце не будзе зараз, у сувязі з сыходам, не будзе таго ж самага аддзела геральдыкі? Увогуле ліквідуюць важныя аддзелы. І, разумееце, слова рэструктурызацыя, вядома, што ліквідуюць, невядома, што яшчэ будзе створана. І ліквідуецца не толькі аддзел Алексея Івановича Шаланды, ён цалкам называецца генеалогія геральдыкі і нумізматыкі, але ліквідуецца, напрыклад, аддзел гісторыі Беларусі сярэдніх векоў, пачатку новага часу, і гісторыі Беларусі новага часу. І, напрыклад, кіраўнік апошняга аддзела Андрэй Унучак таксама заходзіць у знак салідарнасці разам з намі, з вольнымі калегамі, а гэта галоўны спецыяліст па тэме газеты «Наша Ніва» і нацыянальнае адраджэнне пачатку 20-го стагоддзя. І калі ўсё гэта прааналізаваць, проста нават не ўдаючыся ў прычыны, а глядзець на наступствы, якія аддзелы ліквідуюцца, і самае галоўнае, хто заходзіць, бо аддзелы можна ўзнавіць, людзей не ўзнавіш, то фактычна большасць спецыялістаў інстытуту гісторыі зараз гэта або археолагі, або спецыялісты па савецкім часе. І мы вяртаемся ў амаль што савецкую гістарыяграфію, дзе, напрыклад, гісторыя Беларусі, асабліва палітычная гісторыя, яна будзе пачынацца толькі з савецкіх часоў, бо так па спецыялістах застаецца. Глядзіце, але атрымліваецца з пункту гледжання, канешне, дзяржавы ці пэўных кіраўнікоў дзяржавы,
Усё робіцца зараз лагічна, калі вот ўсё гэтае скасоўваюць вось гэтыя аддзелы. Бо калі паслухаць нашых кіраўнікоў, то гісторыя Беларусі, яна пачынаецца з вялікай айчыннай вайны, не другой сусветнай, а з вялікай айчыннай вайны. Ну, а то, можа, глядзіш, і з 94-го года мінулага стагоддзя пачынаецца. А ўсё гэта нейкія там... Можна ўзгадаць Скарыну адзін раз, можна там пры выпадку Полацкае княства ўзгадаць, але ўсё гэта не вельмі важна. То з пункту гледжання дзяржавы так ўсё і лагічна робіцца. Навошта яшчэ? Плюс яшчэ і гэтыя гісторыкі ваду баламуцяць. Ну, спадар Зміцер, гэта можа быць, калі справядліва, бо вы, в пэўным сэнсе, утрыруеце, конечно, спрашаеце, дачыней да, можа, больш высокага кіраўніцтва. Но інстытуце гісторыі... Я да больш высокага. Так, да. А інстытуце гісторыі, конечно, так не кажуць. Напрыклад, у нас такое было выданне на рускай мове «История белорусской государственности». Там нават з першабытнага часу пачыналася гісторыя Беларусі, гісторыя беларускай дзяржаўнасці. Але у пэўным сэнсе так. Я думаю, што калі, напрыклад, Купалаўскі тэатр не вельмі патрэбны яго трупа, чаму павінны быць зараз у сённяшняй Беларусі запатрабаваныя нейкія гісторыкі, якія, як кажаце, у двукосе баламуціць ваду, незразумела, што ім трэба і так далее. От увогуле у мяне склалася такое ўражанне, што вот на прыкладзе таго ж самага спачатку вот Купалаўскага тэатра, які вы прывялі, што дзяржава, вышэйшае кіраўніцтва вельмі лёгка можа адмовіцца ад даволі значных частак гістарычнага, нейкай там культурнай спадчыны і дасягненняў, калі гэта не адпавядае сённяшнім патрабаванням. Маўляў, а гісторыкі там ці акторы там купалаўцы, вам нешта не падабаецца? Так мы ўвогуле закроем Купалаўскі. Так мы ўвогуле скасуем аддзелы, а будет і астатнія там нейкія салідарнасці праяўляць. Так мы ўвогуле закрыем ваш інстытут гісторыі, да і ўсё. Вот у вас няма такого ўражання, што вот такое менавіта стаўленне зараз? Я зараз не пра кіраўніцтва нават Акадэміі навук. Я скажу так, я маю ласку не трапляць у больш высокія кабінеты, бо наўрад ці гэта вялікае задавальненне, таму за іх я казаць і не магу, і шчыра кажучы, не вельмі хачу. Але вось... Па адчуваннях, па ашчушчэннях. Па адчуваннях, я думаю, што зараз у нас такі перыяд, што мы змагаемся просто за захаванне нашай гістарычнай спадчыны і культуры. І, конечно, інстытут гісторыі, але гэта не будынак, гэта калектыў. І тэатры, іншыя такія установы, вось яны на лініі гэтага змагання. А што датычыць вось само ліквідацыі інстытута, ну, ведаеце, нас таксама у пэўным сэнсе, калі кіраўніцтва апраўдвае свае дзеянні, ці хтосьці з больш такой высокіх чыноўнікаў, яны кажуць, так, ну, нам трэба захаваць інстытут гісторыі, але ну, нават коштам некалькіх супрацоўнікаў. Ну, ведаеце, ёсць яшчэ паняцце прафесійнай этыкі, ёсць паняцце навуковай супольнасці, нарэшце ёсць паняцце агульначалавечай маралі, што ты мусіш паступаць так, як ты бы хацеў, каб паступалі з табой. І я, калі прымаў сваё рашэнне, я меркаваў так, што калі б я апынуўся сярод тых людзей, каго звольніць, тым больш, што калі б я быў, напрыклад, на чале прафсаюза, ці хацеў бы я, каб людзі са мной праявілі салідарнасць? Так, я бы хацеў. Патрабаваў бы я? Конечно, нет. Але спадзяваўся бы на гэту солідарнасць так. І я кіраваўся, калі рабіў свой выбор, я хутчэй думаў вось такімі катэгорыямі. Больш, как бы, ну, можна так, маральна, этычнымі. Наконт выбару. Ўсё ж таки, я так разумею, дастаткова цяжкі выбар з прафесіі, то не, з пасады, з месца працы, вот так вот узяць з любімай працы,
урэшце рэшта ўзяць і сысці, гэта трэба было ўсё ж таки нейкую сілу волі мець, каб прыняць такое рашэнне. Што стала менавіта апошнім, што вас пераканала, што вы мусіце менавіта так паступіць? Мінімум два моманты. Праца, направду, была любімая. У нас в Беларусі не шмат месцаў, дзе ты можаш, які дазваляюць актыўна займацца гістарычнай навукай. Я думаю, што ў Беларусі менавіта сярод дзяржаўных устаноў інстытут гісторыі это лепшае месца для гісторыка-навукоўцаў, якое дае самыя вялікія магчымасці. Для мяне, калі я туды патрапіў, гэта было такой вельмі станоўчы жыццёвы крок. І, конечно, ад гэтага сваёй рукой адмовіцца псіхалагічна это было цяжка. Але был такі момант, што я гэта рабіў спачатку не адзін, а з двума калегамі. І гэта псіхалагічна і проста пачаць гэта прасцей. Другі момант, у меня была такая сітуацыя, гэта больш такі асабісты досвед. І я, правда, калі даведалася, што звольнілі нашу Кацярыну Крывічаніну, я лежу, дома на ізаляцыі, я все чакаю, нешта ў інстытуце будзе, там хоць штосьці, так? Вось. І, можа быць, я не ўсяго ведал, я был заліваны, но, здаецца, так было досыць ціха. Вы маеце на ўвазе, што зараз не было калектыў там збунтуецца, акцыя салідарнасці. Хоць нешта, это ж можна ў розных формах. Можа, я зноў патруся, можа, я ўсяго не ведаю. І потым у меня был такі эпізод, я ўжо такі кажу рэчы больш на псіхалагічным узроўні. Я яе сустрэў, паглядзеў на яе вочы, і гэта было таксама адной з падстаў прыняць такое рашэнне. І вось калі мы гэта зрабілі, потым я таксама гэта я нелёгка перажываў, асабліва першыя гадзіны. І калі наступны дзень я яе сустрэў, бачыў яе вочы, я зразумеў, што я зрабіў усё правільна. Расчараванне ў калектыве ёсць, які ўсё ж такі не ўзбунтаваўся, не пайшоў, як купалаўцы тыя ж самыя, не напісалі ўсе заявы? Я могу сказаць так, што зноў-такі мы можам спадзявацца на нейкія дзеянні, але мы не можам патрабаваць ад людзей, бо людзі на розных этапах свайго чалавечага станаўлення, і главное, у людзей розныя жыццёвыя сітуацыі. Гэта праўда. Я не могу сказаць, што мы зрабілі неправільна, але я думаю, што ў пэўным сэнсе, конечно, гэта ўплывае на такую, на атмасферу ў калектыве. Якая это рэакцыя, я да канца не ведаю, я зараз не шмат кантактую з людзьмі. Я ўжо заняты тым, што зараз трэба заходзіць, думаць, чым займацца далей і так далей. Але я думаю, што рэзананс, пэўна, конечно, ёсць, і кожны чалавек, ён гэта неяк пераасэнсоўвае. Але я больш кіраваўся прынцыпамі свайго ўласнага сумлення, бо калі б я гэтага не зрабіў, мне, шчыра кажучы, было б сорамна перад самім сабой. А другое, я думаў пра тых людзей, якіх звольнілі. У меня, напрыклад, ёсць, зноў-такі, Каця Крывічаніна, якая вельмі дапамагала як кіраўніца прафсаюза усім у цяжкой сітуацыі. Она асабіста сустракала кожнага пасля зняволення. Яна, праўда, перадавала, напрыклад, перадачы. Яна, як прафсаюзны лідар, праяўляла сябе вельмі смела, актыўна. Это мы зараз гаворым пра дзяржаўны прафсаюз. Так, это волі феномен. Што гэта ў нас нібыта вярнулася сітуацыя сапраўднага прафсаюза, калі ёсць нармальныя адносіны паміж адміністрацыяй і прафсаюзам, нармальна в тым сэнсе, што паміж імі ўзнікаюць канфлікты, супярэчнасці, і яны не частка адміністрацыі, яны менавіта змагаюцца за правы працоўных. А другі момант, гэта у меня ў аддзеле ёсць калега Алесь Жлудка, ён субрат па веры, мы каталікі абодва. Хадзілі нават у адну парафію, і, конечно, пасля таго, як яму таксама далі такую паперу, а зноў ён куды больш вядомы гісторык навуковец, чым я. Зараз гэта фактычна пасля Гленчынкі галоўны спецыяліст у нас
па біяграфіі Скрыны, яго дзейнасці. Вось, і калі ён атрымаў і суткі, і зараз уже хварэе на ковід, на жаль, і атрымаў гэту паперу, ну, прабачце, пасля гэтага працаваць далей у інстытуце, ну, мне вельмі цяжка. Вы сказалі, што ўсё ж такі выбор, ну, не выбор, а вот у кожнага чалавека ёсць розная сітуацыя, і асноўнае тады, калі вот робіш такі складаны выбор, думаеш, а што далей? Шмат мы чуем, там, скажем, асабіста чуў ад супрацоўніка міліцыі, які там казаў, што ты будзеш маіх дзяцей карміць, калі я вот пайду з органаў. Ну, тут не факт, што і мы сваімі падаткамі і так яго дзяцей фактычна кормім, бо бюджэтнікі, але, скажем, іншыя кажуць, а куды я пайду, а каму я трэба, і гэтак далей. У вас вот такія былі ваганні, а што я буду рабіць? Ці быў ўсё ж такі канкрэтны план, што я ведаю, што калі я сойду, у мяне ёсць вот тое, тое, тое. Не, запасной працы не было на той момант. Тут трэба просто яшчэ дакланіць, што калі мы ішлі, скажем так, размаўляць пра тое, што ці згадзімся мы з гэтымі кантрактамі ці не, які нам прапанулі, то мы размаўлялі так, каб знайсці любыя спосабы, каб пакінуць зноў-такі тых людзей, які ўжо атрымалі гэтыя паперы. Таму мы у пэўным сэнсе мы яшчэ спадзяваліся ўсе разам застацца. Вось, я разумею, што зараз, магчыма, хтось будзе казаць, што там Вадзім Вадзімович уже знайшоў сабе лепшую працу. Вядома, напэўна, уже это не в Беларусі пры гэтай уладзе, але іншую, і проста вось зрабіў такі прыгожы жэст. Не, гэта не так. Я яе буду шукаць. І зараз уже, ну, гэтыя пошукі пачаліся. Але гэта зыход у пэўным сэнсе ў невядомасць, конечно. І ў такой сітуацыі кожны з нас, я дакладна ведаю, мы адзін аднаму спрабуем дапамагчы. Вось, і па досведу калег, якіх раней звальнялі з інстытута, можа не ў такой колькасці, тому што, наколькі я ўяўляю, такой каб група гісторыкаў з інстытуту гісторыі заходзіла, такое яшчэ не было пасля 91-го года. Вось, але якіх звальнялі, можа, па аднаму, ці вось гэта гісторыя з Гродзенскай школы гісторыкаў. Ну, спадзяюся, што мы таксама застанемся ў навуцы, бо у мяне, конечно, ёсць і навуковыя планы. І, ведаеце, тут яшчэ такая праблема, што інстытут гісторыі, ён зараз пазбаўляецца людзей у такім узросце вельмі выгодным для любой арганізацыі, бо там у большасці гэта ад 40 до 50, там ёсць, напрыклад, тут жутку 66, але для навукоўца гэта абсалютна яшчэ прадуктыўны ўзрост. Але мы ўжо збольшага, мы ўжо людзі, якія сфармаваны як навукоўцы, мы ўжо атрымалі не толькі базовую адукацыю, але ўжо і досвед навуковых даследаванняў. І, прабачце, замець нас проста выпускнікамі ВНУ, ці нейкімі людзьмі, ну, па тым тэмам, якімі мы займаемся, я думаю, будзе вельмі цяжка, калі не немагчыма. Мне вельмі прыкра гэта казаць, але гледзячы на тое, як адбываецца, калі, скажем, вядучага, вядомага спецыяліста у кардыялогіі Мрочыка вот так лёгка бяруць і звальняюць, нам не трэба. Калі лекарам кажуць, не падабаецца, звальняйцеся, хочаце ехаць, едьце за мяжу і улічыце, што мы вас яшчэ і назад не пусцім. То што казаць пра навукоўцаў, гісторыкаў, да якіх у беларускай дзяржавы сённяшняй, здаецца, ну, заўсёды было такое вот стаўленне, як, вот, ну, ёсць, хай будуць, але вот... Ну так, гісторыя з акадэмікам Мрочыкам насамрэч была паказальная, але для мяне ў інстытуце, ведаеце, у нас таксама звольнілі самого такого, які быў навідавоку вось гэтым працэсе падзей апошніх 2 месяцаў, это Кацярына Крывічаніна. Ее звольнілі таксама, у маім разуменні, паказальна. Вось, тут можна нейкую такую аналогію правесці. Але я думаю, што гэта таксама працэс, і гэта працэс і станаўлення гісторыкаў як адзінай прафесійнай супольнасці.
і станаўлення увогуле такой алгарытма нейкіх прафесійных паводзін. Таму што, шчыра кажучы, у маім разуменні, у любой прафесійнай сферы павінен быць пэўны ўжо такой механізм, што, напрыклад, калі адбываецца тое, людзі нават асабліва не задумваючыся, яны робяць такія дзеянні, які накіраваны на салідарнасць, на ўзаемную падтрымку і так далее. І вось гэтым сталае грамадства адрозніваецца ад грамадства, якае яшчэ ў працэсе свайго сталення. Я ўсё ж таки да дня заўтрашняга не один раз, ну, можа быць, вот троху раней, як зараз, просто вот вы, можа, раскажаце, была сітуацыя, калі чалавек казаў, што вот страціў працу з-за такой сітуацыі, і потым распавядаў, што буквально там за дзень-два насыпалася дзесяткі прапаноў, людзі прапануюць дапамагчы, прапануюць працу і гэтак далей. У вас, у вашым выпадку. Ці была хваля солідарнасці? Ці была хваля вот, да, прапаноў як солідарнасць, працаўладкавання? Зараз я скажу так, ну, я ввогуле, як жаніўся, я не вёл Facebook. Вось калі пачаліся гэтыя падзеі, я вырашыў, што ну, нейкія свае дзеянні трэба фіксаваць. І калі я в Facebook пра гэта напісаў, ну, на ўзроўні такой падтрымкі нават ад вядомых гісторыкаў, якіх я не вельмі нават ведаў асабіста, вялікая была хваля салідарнасці. Прапаноўвалі нават грошы, такіх я адмовіўся. Вось. Але ў Беларусі знайсці працу як навуковец гісторык досыць цяжка, то больш што пры яшчэ сённяшняй уладзе. Вось, але будзем шукаць нейкія варыянты. Вось. І, ну, у нашай сітуацыі, калі ты ўжо у навуцы не першы год, то, ну, конечно, ёсць і пэўныя кантакты не толькі ў Беларусі. Але зноў-такі у мяне не было запасного аэрадрома, і зараз мы толькі глядзім, ці зможам мы знайсці нейкія альтэрнатыўныя варыянты захавання сябе ў бліжэйшай перспектыве ў гістарычнай навуцы. Ну, будзем спадзявацца. Але ўсё ж таки вот рэальна, я разумею, што там лекару, яму без розніцы, ну, в сэнсе, вот, яго возьмуць у любы шпіталь там, ці нейкую там лекарскую установу, хоць то ў Амерыцы, хоць то ў Германіі, хоць то ў Афрыцы, з гісторыкам. Вот, ёсць магчымасці? Я спадзяюся, што так, таму што, напрыклад, мы ўсе вывучаем гісторыю, якая цікава таксама для суседніх краін. Напрыклад, калі я займаюся гісторыяй другой паловы 18 стагоддзя Рэчы Паспалітай, то ну, гэта ў пэўным сэнсе запатрабавана ў суседніх краінах. Ці будуць адтуль нейкія прапановы, паглядзім. Я проста загадзя казаць бы не хацела, уже як постфактум, тады паразмаўляем. Ну і на заканчэнне. Калі я размаўляў з гісторыкам, з вашым калегам Ігарам Мельнікавым, а ён спецыялісту вот, это перыяд міжваенны, і папрасіў яго параўнаць вот, з гістарычнага пункту гледжання, што яму нагадваюць сённяшнія падзеі. Ён сказаў 1937 год. Вы больш далёкі гісторык, але ну, гісторыю ведаеце. Ёсць параўнанні? Кожны параўнае з тым, чым ён займаецца. Я доўгі час вывучаў гісторыю такого таргавіцкага перыяду, это 1792-93, гэта такая замежная інтэрвенцыя, улады, якая непапулярная, і грамадства, якая мусіць жыць у сітуацыі гэтай непапулярнай улады. Мне гэта вельмі ўсё нагадвае. Але, можа быць, будзе іншая нагода паразмаўляць на гэту тэму больш падрабязна. Але у любым выпадку паралелі заўсёды ёсць, зноў-такі, таму што эти абставіны мяняюцца кіраўнікі дзяржавы, а людзі, алгарытмы іх паводзін заўсёды застаюцца. Вось, я знаходжу аналогіі нават у тым перыядзе гісторыі, якім я займаюся так прафесійна, ну, гэта другая палова 18 стагоддзя. Але я памятаю, што іншы гісторык, які вывучае іншыя перыяды, ён бы знайшоў аналогіі іншого характару.
Дзякуй вялікім. Ну, Дзякуй вам. Моцы вам, дзякуй за такую пазіцыю і спадзяюся, што ўсё у вас будзе добра, а можа нават і лепш, чым было. Спадзяюся, жыве Беларусь. Век жыве. Вадзім Аніпяркоў, Зміцер Лукашук, сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.